Добрый день. Свобода пачынае жывую трансляцыю з вуліцы Пуліхава ў Менску. Мы знаходзімся ў доме, у якім жыве старшыня, кіраўнік інфармацыйнага агентства Белапан. Навіна сённяшняй раніцы гэта піратрус у Алеся Ліпая. Алесь Ліпая яго завуць. Вось, мы знаходзімся на месцы падзей побач з уваходам у яго кватэру. На месцы таксама знаходіцца праваабаронцы з цэнтра «Вясна», таксама старшыня Беларускай асацыяцыі журналістаў. Ось, зараз мы паспрабуем распытаць у іх, што тут адбываецца. Спадар Валянцін, раскажыце, калі ласка, што тут адбываецца на дадзены момант, што вам вядома? Ну, нам вядома, што адбываецца следчае дзеянне, дакладней піратрус. Прынамсі мы чулі, калі супрацоўнікі ДФР, які яго праводзяць, тлумачылі начальніку, я не ведаю, ЖЭСа ці кааператыву будаўнічага, якога не выклікалі, што ў межах крымінальнай справы і санкцыя прокурора будзе адбывацца піратрус, і яны там запрашалі нібыта іх як панятых, напэўна, яны там і прысутнічаюць. Ну і вось уже некалькі гадзінаў адбываецца гэта піратрус за зачыненымі дзвярыма, ну і як бы вот все, што мы ведаем. А вы сказалі, што некалькі гадзінаў, а як ён пачаўся, як вы даведаліся аб ім? Ну, ён паведаміў Алесю Беляцкаму, і это было в раёне, ну, дзесьці, напэўна, еще 8 не было, можа быць, ці 8 гадзінаў. Вось. Ну і пэўны час не чыняў дзверы, і потым яны ўжо выклікалі начальніка этого ЖЭСа і рабочага з інструментамі, каб скрываць дзверы, ну тады ён сам адчыніў. Ці вядома нешта пра артыкул, па якім вядзецца піратрус, пра магчымую крымінальную справу, і што гэта можа быць? Не, нам пакуль што не вядома нічога адносна справы, па якім это артыкуле, па якія там абставіны, но судя по тому, што тут дэпартамент фінансавых расследаванняў праводзіць следчыя мерапрыемствы, то можна так меркаваць, што это звязана з нейкімі фінансавымі пытаннямі. А як шмат зараз супрацоўнікаў праваахоўных органаў там знаходіцца? Спачатку, калі мы прыехалі, было 4. 2 на адным паверсе, на 16-м, 2 на 17-м, і двое з іх прадставіліся, і кіраўнік там у іх Дмітрий Новікаў, яны все ў цывільным былі. Ну, пазней еще 2 супрацоўніка прыйшлі, іх прывёў еще нейкі чалавек, нейкі начальнік, напэўна, і яны зараз еще 2 прысутнічаюць з калідоры стаяць. Гэта быў Валянцін Стэфанович, юрыст праваабарончага цэнтра «Вясна». Зараз мы паспрабуем взяць каментар у старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў спадара Андрэя Бастунца. Добрый дзень. Добрый дзень. Скажыце, калі ласка, вось на вашу думку, што тут зараз адбываецца? Вельмі мала інфармацыі. Як вы даведаліся ўвогуле пра піратрус? Ну, насамрэч, Валянцін практычна ўсё распавёў, што мы ведаем. Мне патэлефанавалі калегі. Мы дамовіліся з калегамі сустрэцца тут, і вось прыкладна ўжо некалькі гадзінаў мы тут знаходзімся і самі таксама чакаем інфармацыі. Ці вядома нешта, ці ёсць ужо у спадара Ліпая адвакат, магчыма, з нейкім ёсць дамова? Так, у спадара Ліпая ёсць адвакат, заключылі дамову з адвакатам, ну але пры піратрусе ён не прысутнічае. Вось пакуль для мяне як журналіста вельмі шмат падобна, шмат паралеляў з затрыманнем у свой час Алеся Беляцкага. На вашу думку, ці можна нейкія паралелі правесці? Ну, гэтыя паралелі напрошваюцца, бо ўсё пакуль што адбываецца гэтаксама. Ну і акрамя спадара Беляцкага мы яшчэ памятаем недаўнюю справу прафсаюзаў, таксама дэпартамент фінансавых расследаванняў ёй займаецца. Ну, падобie ёсць, але што і насамрэч мы пакуль што не ведаем. Я бачу ўжо на сайце Бажа паведамленне аб тым, што адбываецца піратрус, ці можам мы чакаць нейкай заявы афіцыйнай Бажа ўвогуле аб сітуацыі? Ну, зразумела, і Баж, і праваабарончыя арганізацыі не пакінуць гэту сітуацыю па-за ўвагай. Мы будзем рэагаваць, ну, але пакуль самае галоўнае атрымаць максімум інфармацыі. Пакуль што яе вельмі мала. Дзякуй вам вялікі. Нагадаю, гэта быў спадар Андрэй Бастунец, старшыня Беларускай асацыяцыі журналістаў. Мы знаходзімся ў Мінску на вуліцы Пуліхава. У пад'ездзе, дзе зараз адбываецца піратрус у кіраўніка незалежнага інфармацыйнага агентства Алеся Ліпая. І зараз мы паспрабуем прайсці непасрэдна да дзвярэй кватэры. Там знаходзяцца міліцыянты, магчыма, яны нам забароняць здымаць, магчыма, не. І мы вам пакажам, што адбываецца побач з дзвярыма кватэры Алеся Ліпая.
непасрэднай блізасці ад падзей. Бачым тут вядомага праваабаронцу спадара Бяляцкага. Добрый дзень. Жывы эфір Радыё Свабода, ці можна вам задаць некалькі пытанняў? Спадар Алесь, вельмі падобная зараз падзеі на тое, што некалі адбывалася з вами. Ці у вас ёсць нейкае дэжавю? Паглядзім. Тут пакуль што рана штосьці прагназаваць, таму што мы не ведаем сутнасць прад'яўленых яму абвінавачанняў. Адзінае, што мы пачулі тут, стоячы ў калідоры, тое, што ёсць ордэр на вобшук, выпісаны пракурорам горада. І што расследаванне гэта вядзе фінансавая міліцыя, это значит дэпартамент фінансавых расследаванняў. Групу ачолівае Дмітрий Норвікаў, яны зараз знаходзяцца за гэтымі дзвярыма. Ужо 3 гадзіны фактычна ідзе вобшук, Алесь Ліпай сам адчыніў дзверы в групе. І мы чакаем вынікаў. Тут, як далей будуць разгортвацца падзеі, цяжка прадказаць, але пакуль што сапраўды, калі я згадваю, што адбывалася са мною 7 гадоў таму, то пачатак быў прыкладна такі самы. Ведаю, што вы былі першы, каму сёння з раніцы патэлефанаваў Алесь Ліпай, калі да яго прыйшлі супрацоўнікі праваахоўных органаў. Што ён вам сказаў? Ну, гэта прыватная размова наша была. То бок нельга даведацца, так? Скажыце, ласка, вы тут ад самага пачатку, правильно? І што тут адбываецца, што вы бачылі? Следчая група з некалькіх чалавек, яны знаходзіліся тут калідоры. Да тога часу, пакуль Алесь не адчыніў дзверы, яны ўвайшлі. На жаль, я прасіўся ў якасці панятога, але мяне не ўзялі, мне праверылі дакументы, ну і я знаходжуся тут, а следчая група разам з панятымі па той бок дзвярэй. Наколькі ведаю, адзін з панятых гэта кіраўнік таварыства уласнікаў гэтага дома, правильно, так? Так. А яшчэ хто? Суседзі, магчыма, альбо нехта яшчэ? Нехта з тэхнічных супрацоўнікаў ЖЭС, я так зразумеў. Дзякую вялікі. Ну, на вашу думку, што зараз рабіць трэба, што будзе адбывацца тут? І вашы дзеянні? Тут могуць быць 2 шляхі, што яго пакінуць на волі, але ў любым выпадку, я думаю, што працэдура допыта будзе. Таму зараз яго павінны вывесці і павесці ў дэпартамент фінансавых расследаванняў. Я не ведаю, якое аддзяленнем займаецца, ці рэспубліканскае, ці гарадское, але ў любым выпадку я думаю, што без допыта тут ужо справа не абыдзецца, калі ўзбуджана крымінальная справа. Ну і самае галоўнае, што будзе пасля допыта, ці выйдзе Алесь на волю, ці ўсё ж такі ягоны лёс дакладна паўторыць мой, прынамсі, першыя гэтыя дні. Дзякую вялікі. Гэта быў спадар Алесь Бяляцкі, вядомы беларускі праваабаронца. Мы знаходзімся побач з дзвярыма кватэры Алеся Ліпая, кіраўніка незалежнага інфармацыйнага цэнтра Белапан, інфармацыйнае агенцтва Белапан, дзе зараз, нагадаю, адбываецца ператрус ужо некалькі гадзін. І чакаем на развіццё падзей. Пакуль што мы з вами развітаемся на невялікі час. Нагадаю, мы знаходзімся ў Мінску на вуліцы Пуліхава. Свабода вядзе жывую трансляцыю з дома, дзе зараз адбываецца ператрус у кватэры кіраўніка незалежнага інфармацыйнага агенцтва Белапан Алеся Ліпая. А 7-й раніцы да кватэры да Ліпая прыйшлі супрацоўнікі дэпартамента фінансавых расследаванняў з ператрусам. Вядома, што прыкладна гадзіну ён не адкрываў ім дзверы, аднак пасля з'яўлення рэальнай пагрозы ўзламу ён адкрыў і прыкладна о 8-9 гадзіне пачаўся ператрус. Тут на месцы знаходяцца ля дзвярэй кватэры Ліпая праваабаронцы, таксама кіраўніцтва бажу, таксама там знаходзяцца супрацоўнікі праваахоўных органаў, унутр увайсці нельга, пакуль невядома,
у чым менавіта падазраюць Алеся Ліпая. Мы бачылі супрацоўнікаў праваахоўных органаў, якія заносілі ў кватэру капіравальную тэхніку. Магчыма, яна ім патрэбная для таго, каб рабіць копіі пэўных дакументаў. Інфармацыі на дадзены момант амаль няма, і мы знаходзімся на месцы, чакаем развіцця нейкіх падзей. Мы на нейкі час спынім нашу трансляцыю, будзем чакаць пэўнай актыўнасці з аднаго з бакоў развіцця падзей. Заставайцеся на нашым сайце і сачыце за нашымі сацыяльнымі сеткамі і за навінамі таксама.